Ведаў ла ці ты, што існуе простая формула, якая можа значна паскорыць твой шлях да багацця. Як бы ты адрэагаваў ла? Калі б можна было ўдвая павялічыць свае грошы ў 10 разоў хутчэй, чым гэта робіць большасць людзей. Магчыма, ты ігнаруеш адно з самых магутных фінансавых правілаў для памнажэння свайго капіталу. Альберт Эйнштейн сцвярджаў, што правіла 72 з'яўляецца адным з самых уражлівых адкрыццяў, якое ў некаторых аспектах нават больш значнае, чым яго знакамітая тэорыя адноснасці. Гэта простае, але магутнае правіла дае хуткі спосаб вылічыць, колькі часу спатрэбіцца, каб удвая павялічыць свае грошы, улічваючы пэўную працэнтную стаўку. Тым не менш, першае вядомае згадванне гэтага правіла паходзіць не ад Эйнштейна, а ад Лука Пачолі, італьянскага матэматыка і францысканскага манаха, якога часта называюць бацькам бухгалтарскага уліку. У сваёй кнізе 1694 года «Summa de arithmetica geometria proporzioni et proporcionalità» ён не толькі абмеркоўваў гэта правіла, але і падкрэсліваў важнасць дакладных фінансавых разлікаў у бізнесе і асабістым жыцці. Ты, напэўна, чула, што для таго, каб быць багатым і паспяховым, неабходна ментальна ўстанавіць гэтае жаданне і паўтараць яго, пакуль яно не стане магутнай сілай, якая прыцягне больш паспеху. Так што напішы ў каментары «Мне надакучыла быць бедным, ай». Проста напішы «Мне надакучыла быць бедным, ай». Гэта пакажа, што ты сапраўды хочаш стаць багатым, ай. Калі я ўбачу твой каментар, я пастаўлю сэрцайка. Цяпер, калі ты ўжо напісаў ла, працягнем. Правіла 72 стала незаменным інструментам для інвестараў і эканамістаў, і нават для пачаткоўцаў. Яно працуе так, падзяляючы лік 72 на гадавую працэнтную стаўку інвестыцый. Ты атрымліваеш прыблізную ацэнку таго, колькі гадоў спатрэбіцца, каб удвая павялічыць свой першапачатковы капітал. Напрыклад, пры працэнтнай стаўцы 6% спатрэбіцца, прыкладна 12 гадоў, каб твае грошы падвоіліся. Ідэя аб падваянні свайго капіталу за адносна кароткі час, безумоўна, з'яўляецца адной з самых вялікіх фінансавых амбіцый для любой асобы. Але перш чым паглыбіцца ў правіла 72 і яго практычнае прымяненне, вельмі важна разумець механізм, які робіць яго магчымым – складаныя працэнты. Складаныя працэнты часта называюць 8-м цудам свету за іх здольнасць прымушаць грошы расці экспаненцыяльна з цягам часу. У адрозненне ад простых працэнтаў, дзе прыбытак лінейны, у выпадку складаных працэнтаў сума расце з павелічваючайся хуткасцю, бо назапашаныя прыбыткі таксама пачынаюць прыносіць працэнты. Гэтая дынаміка істотна ўплывае на фінансавыя вынікі ў доўгатэрмінавай перспектыве і з'яўляецца ключавым элементам паспяхавых інвестыцыйных стратэгій. Уяві, што ты ідзеш адзін ноччу, абвеяны, а я холодным ветрам, і акружаны, а я цішынёй пустых вуліц, калі раптам сцэняў, з'яўляецца загадкавы чалавек. Ён апрануты ў доўгі паліто, насіць сонечныя акуляры, нават пад зорным небам, і выглядае вельмі таямнічым. Спакойным і гіпнатычным голасам ён падыходзіць да цябе і робіць дзіўную прапанову. Я магу змяніць тваё фінансавае жыццё назаўжды, але гэта залежыць ад аднаго выбару, які ты павінен зрабіць. Не вагаючыся, ён выцягвае рукі, адкрываючы дзве бліскучыя таблеткі, сінюю і чырвоную. Ён дакладна тлумачыць, калі ты абяреш сінюю таблетку, ты атрымаеш 100 000 рублёў адразу, без пытанняў, без умоў. Лёгкія грошы хутка даступныя цяпер для ажыццяўлення тваіх мар і жаданняў. Аднак, калі ты абяреш чырвоную таблетку, ты пачнеш толькі з 1 цента ў першы дзень, але здарыцца нешта чароўнае. На другі дзень гэтая сума падвоіцца да 2 центаў, на трэці дзень будзе 4 центы і гэтак далей кожны дзень на працягу 30 дзён бесперапынна падваявалася. Чалавек робіць паўзу, глядзячы табе ў вочы, пакуль ты разважаеш пра магчымасці. Што ты выбіраеш?
пытаецца ён. Імгненная і адчувальная ўзнагарада або павольны, але экспаненцыяльна расце шлях. Цяпер ты знаходзішся на раздарожжы. Абяцанне хуткага і значнага прыбытку ад сіняй таблеткі здаецца спакуслівым. 100 000 рублёў ты мог, бы пагасіць даўгі, інвеставаць або ажыццявіць некалькі імгненных мар. Але з іншага боку, чырвоная таблетка прапануе больш павольны і невызначаны шлях, але патэнцыйна значна больш прыбытковы, які патрабуе цярпення, далёкабачнасці і магутнасці экспаненцыяльнага росту. Перад тым, як прыняць рашэнне, добра падумай, што б ты абраў хуткія і імгненныя грошы або патэнцыйны памнажальнік маленькай, але расце маёмасці. Гэта простае рашэнне можа многае сказаць пра тваю фінансавую ментальнасць і здольнасць змагацца з нявызначанасцю і ўзнагародамі будучыні. Я амаль цалкам перакананы, што большасць людзей, прыкладна 90%, выбралі бы імгненныя 100 000 рублёў. У рэшце рэшт, гэта значная сума і спакуса хутка вырашыць фінансавыя праблемы, ажыццявіць мары або проста мець значную рэзерву на рахунку. Гэта вельмі прывабна, ці не так? Акрамя таго, у такім хуткім рашэнні большасць з нас не паспела б, або, магчыма, нават не згадала б. Падлічыць, колькі магло б атрымацца ад простага цэнта, які падвойваецца штодня на працягу 30 дзён. Напэўна, ты прыняў бы 100 000 рэалаў з усмешкай на твары, адчуваючы сябе пераможцам. Але, вярнуўшыся дадому, нешта абудзіла б тваю цікавасць. Ці мог бы той падвоены цэнт сапраўды мець значэнне, і вось ты вырашаеш зрабіць разлікі толькі для таго, каб задаволіць сваё дапытлівае мысленне. І калі вынік з'яўляецца, здаецца, быццам зямля сыходзіць з-пад ног. 10 737 418 рэалаў. Так, больш за 10 мільёнаў рэалаў. Адчуванне шкадавання, напэўна, было б невыносным. Тое, што здавалася невялікай пачатковай сумай, усяго ў 1 цэнт, насамрэч мела патэнцыял ператварыцца ў сапраўдны стан усяго за 1 месяц. Гэта адкрыццё было б не толькі уражлівым, але і стала б важным фінансавым урокам. Гэта сіла уражлівага эфекту складаных працэнтаў і экспаненцыяльнага росту, паняцці, якія многія недаацэньваюць з-за іх складанасці ці аддаленасці ад рэчаіснасці. Яны паказваюць, што з цярпенным і доўгатэрмінавым планаваннем нават самыя малыя сумы могуць прывесці да нечакана вялікіх вынікаў. Памылка заключаецца ў тым, што людзі шукаюць імгненныя ўзнагароды і ігнаруюць схаваны патэнцыял, які можа прынесці час і кумулятыўны эфект. Складаная працэнтавая стаўка мае амаль магічную сілу, дзейнічаючы як адзін з асноўных рухавікоў росту тваіх інвестыцый. Неважна, ці захоўваеш ты грошы на ашчадным рахунку, ці інвестуеш у акцыі, аблігацыі або іншыя віды інвестыцый з даходнасцю. Разуменне гэтага паняцця з'яўляецца ключавым для павелічэння твайго капіталу з цягам часу. Сярод усіх фактараў, якія ўплываюць на паспех інвестыцый, час з'яўляецца найбольш важным і з'яўляецца сакрэтам канчаткавага выніку. Менавіта па гэтай прычыне Альберт Эйнштэйн назваў складаныя працэнты 8-м цудам свету і аднай з самых магутных сіл у сусвеце. Ён ведаў, што сапраўдны патэнцыял складаных працэнтаў заключаецца ў іх здольнасці рабіць так, каб твае інвестыцыі і ашчаджанні раслі самастойна, без твайго актыўнага ўдзелу ўвесь час. Пакуль ты спіш, еш або нават глядзіш відэа на YouTube, твае даходы працягваюць працаваць на цябе, расце экспаненцыяльна. Гэты экспаненцыяльны рост з'яўляецца вялікім трукам складаных працэнтаў. Чым больш часу ты дазваляеш працэсу адбывацца, тым большыя вынікі. Гэта падобна да снежнага кома, які, апускаючыся з гары, становіцца ўсё большым і магутным. Са складанымі працэнтамі твае грошы працуюць бясконца, ствараючы цыкл бесперапыннага росту.
Таму ніколі не недооценьвай сілу часу як твайго найкаштоўнейшага саюзніка. Чым раней ты пачнеш інвеставаць і перавкладаць свае прыбыткі, тым большы будзе кумулятыўны эфект. Гэта ключ да стварэння багацця ў доўгатэрміновай перспектыве і дасягнення фінансавай незалежнасці устойлівым і разумным чынам. Каб наглядна прадэманстраваць уплыў часу на складаныя працэнты, давай возьмем ілюстрацыйны прыклад. Уяві двух людзей, Жуана і Марыю. Абадва вырашылі пачаць інвеставаць, каб забяспечыць сабе камфортную пенсію, але зрабілі гэта ў розныя моманты свайго жыцця. Напрыклад, Жуан пачаў інвеставаць рана, ва ўзрасце усяго 18 гадоў. Ён абавязаўся ўкладваць па 500 рэалаў кожны месяц у інвестыцыі з сярэдняй даходнасцю 10% у год. Жуан прытрымліваўся гэтай дысцыпліны на працягу 12 гадоў, спыніўшы інвестыцыі ў 30 гадоў. Аднак ён не крануў ужо інвеставаныя грошы. Ён дазволіў капіталу працягваць прыносіць даходы самастойна, дазваляючы складаным працэнтам памнажаць яго маёмасць з цягам часу. Цяпер пазнаёмся з Марыяй. Яна пачала крыху пазней, ва ўзросце 25 гадоў, таксама укладваючы 500 рэалаў у месяц па такой жа стаўцы 10% у год. Аднак розніца ў тым, што Марыя працягвала рэгулярна інвеставаць да сваіх 60 гадоў. Гэта значыць, што ў той час, як Жуан укладваў грошы толькі на працягу 12 гадоў, Марыя рабіла гэта на працягу доўгіх 35 гадоў без перапынкаў. Цяпер абодва дасягнулі ўзросту 60 гадоў. І галоўнае пытанне, хто ў рэшце рэшт назапасіў больш грошай? На першы погляд можа здацца, што Марыя, якая ўкладала грошы больш за 30 годзі, павінна мець большы капітал. Але ці дапамог Жуану ў гэтым выпадку фактар часу і складаных працэнтаў, нават калі ён інвеставаў на значна карацэйшы перыяд? Гэты прыклад паказвае, што ў выпадку складаных працэнтаў фактар часу можа здзівіць і даць нечаканыя вынікі. Да 60 гадоў Марыя пасля 10 годзяў самаадданасці і настойлівасці ў сваіх штомесячных укладах назапасіла уражлівы капітал у 1,376 рэалаў. Аднак гісторыя Жуана раскрывае нешта яшчэ больш уражлівае. Нягледзячы на тое, што ён інвеставаў толькі на працягу 12 гадоў і спыніў свае ўнёскі ва ўзросце 30 гадоў, сіла складаных працэнтаў прывяла да таго, што яго маёмасць вырасла да 2,399,976 рэалаў. Гэта азначае розніцу больш за 600 000 рэалаў на карысць Жуана, нягледзячы на тое, што ён інвеставаў на 23 гады менш, чым Марыя. Гэтая значная розніца з'яўляецца чыстым адлюстраваннем уплыву, які час аказвае на складаныя працэнты. Пачаўшы раней, Жуан дазволіў сваім грашам мець больш часу для экспаненцыяльнага росту, што паказвае, што ў свеце інвестыцый фактар часу сапраўды з'яўляецца самым вялікім саюзнікам. Гэта і ёсць магія складаных працэнтаў. Чым раней ты пасадзіш насенне, тым большыя будуць плады ў будучыні. Цяпер давай разбярам знакамітае правіла 72. Надзвычай каштоўны інструмент для тых, хто хача ўстанавіць ясныя фінансавыя мэты, аналізаваць эканамічныя тэндэнцыі, планаваць свае доўгатэрмінавыя мэты і нават ацэньваць прыдатнасць інвестыцый. Акрамя таго, гэта правіла можа быць выкарыстана для больш эфектыўнага кіравання запазычанасцю. Правіла 72 працуе праста, але магутна. Яно дапамагае табе разлічыць, колькі часу спатрэбіцца для таго, каб твая інвестыцыя падвоілася, мяркуючы, што ты атрымліваеш фіксаваную працэнтную стаўку. Формула даволі простая. Дастаткова падзяліць лік 72 на чаканую норму даходнасці. Вынік пакажа, колькі гадоў будзе неабходна для таго, каб твой капітал падвоіўся ў кошце. Давай паглядзім практычны прыклад. Уяві, што ў цябе ёсць інвестыцыя з чаканай гадавой даходнасцю ў 5%. Пры ўжыванні правіла 72 ты падзяліў бы 72 на 5, што дало б 14,34.
Гэта значыць, калі гэтая стаўка дахаднасці застанецца пастаяннай, спатрэбіцца прыкладна 14,4 года, каб твая першапачатковая інвестыцыя падваілася. Гэта правіла з'яўляецца эфектыўным спосабам хутка атрымаць уяўлены абросцы тваіх грашай з цягам часу і можа быць выкарыстана як для інвестыцый, так і для планавання амартызацыі доўгу. Гэта стратэгічны інструмент, які дае каштоўныя перспектывы для тых, хто хоча пабудаваць багацце або збалансіраваць свае фінансы з большай яснасцю і прадказальнасцю. Правіла 72 прапануе шэраг пераваг, якія могуць быць надзвычай карыснымі для твайго фінансавага планавання. Адна з вялікіх пераваг заключаецца ў хуткасці і прастаце, з якой ты можаш праверыць, ці адпавядаюць твае інвестыцыі тэндэнцыям рынку. За лічаныя секунды ты можаш даведацца, ці адпавядаюць твае фінансавыя рашэнні тваім мэтам росту капіталу. Акрамя таго, гэта правіла дзейнічае як фінансавы компас, дапамагаючы гарантаваць, што ты на правільным шляху да сваёй эканамічнай бяспекі і дабрабыту. Пры яго рэгулярным ужыванні ты можаш больш упэўнена прымаць рашэнні, ведаючы, што аптымізуеш свае інвестыцыйныя стратэгіі ў адпаведнасці з чаканымі даходамі. Яшчэ адно цікавае прымяненне правіла 72 – гэта разлік уплыву інфляцыі на твае грошы. Замест таго, каб паказваць, за колькі часу твая інвестыцыя можа падвоіцца, гэтая ж формула можа паказаць, за колькі часу пакупніцкая здольнасць тваіх грошай будзе зніжана ўдвая за інфляцыі. Гэтая перспектыва мае важнае значэнне для разумення таго, як дэвальвацыя грошай уплывае на тваё багацце з цягам часу, і для прыняцця мер па абароны сваіх фінансаў у сітуацыях высокай інфляцыі. Карацей кажучы, правіла 72 – гэта гнуткі і магутны інструмент, які можа быць выкарыстаны не толькі для разліку росту тваіх інвестыцый, але і для прагназавання наступстваў інфляцыі і для таго, каб ты заўсёды мог кантраляваць сваю фінансавую траекторыю. Правіла 72 – гэта практычны інструмент для інвестыцый, асабліва калі гаворка ідзе пра акцыі. Яно дазваляе ацаніць, колькі часу спатрэбіцца, каб падвоіць свой капітал. Працэс даволі просты. Ты дзяліш лік 72 на сярэднюю гадавую норму даходнасці кампаніі, у якую інвестуеш. Уяві, напрыклад, што ты інвестуеш у акцыі, якія прыносяць гадавы даход 12%. Пры ўжыванні правіла 72, падзяліўшы 72 на 12, ты даведаешся, што спатрэбіцца прыкладна 6 гадоў, каб твой капітал падвоіўся. Тым не менш, хоць гэты разлік карысны, важна прымяняць яго ў больш шырокім кантэксце, улічваючы сярэднюю дахаднасць усяго твайго інвестыцыйнага партфеля, а не засяроджвацца толькі на адной кампаніі. У рэшце рэшт, дыверсіфікаваны партфель звычайна змяшчае розныя класы актываў і розныя рызыкі, што можа ўплываць на агульную дахаднасць. Разлічваючы час для падваення капіталу на аснове сярэдняй дахаднасці усяго партфеля, ты атрымаеш больш рэалістычны і збалансаваны погляд на сваю фінансавую траекторыю. Гэта дапамагае прымаць больш бяспечныя і стратэгічныя рашэнні, улічваючы спалучаны даходаў, якія могуць забяспечыць розныя пазіцыі твайго партфеля з цягам часу, максімізуючы твае шанцы на доўгатэрмінавы фінансавы поспех. Правіла 72 таксама з'яўляецца магутным інструментам, калі яго прымяняць для разумення ўплыву інфляцыі на тваю пакупніцкую здольнасць з цягам часу. У Бразіліі, напрыклад, сярэдні ўзровень інфляцыі звычайна вагаецца паміж 6% і 7% у год. Выкарыстоўваючы гэта правіла, мы можам лёгка разлічыць, колькі часу спатрэбіцца, каб кошты на тавары і паслугі падвоіліся, знішчаючы рэальную каштоўнасць тваіх грошай. Падзяліўшы 72 на сярэднюю норму інфляцыі, якая ў гэтым выпадку складае 6%, мы даведаемся, што прыблізна за 12 гадоў кошты падваяцца. Калі інфляцыя складае 7%, гэты тэрмін будзе яшчэ карацэйшым прыкладна 10 гадоў.
Гэта азначае, што праз 10 год за тое, што сёння каштуе 100 рэалаў, лёгка можа каштаваць 200 рэалаў, што паказвае, наколькі інфляцыя моцна ўплывае на тваю пакупніцкую здольнасць. Гэтая інфармацыя мае важнае значэнне для таго, каб ты мог планаваць свае фінансы і прымаць прафілактычныя меры супраць абясцэнення грашай. Інвеставанне ў актывы, якія забеспечваюць абарону ад інфляцыі, такія як аблігацыі, прывязаныя да ІПСА, індекс цэн на спажывецкія тавары, або дыверсіфікацыя інвестыцый на рынках, якія, як правіла, перавышаюць інфляцыю ў доўгатэрмінавай перспектыве. Гэта некаторыя з стратэгій, якія можна выкарыстоўваць. Правіла 72 не толькі палягчае разуменне таго, колькі часу спатрэбіцца, каб удвая павелічыць інвестыцыі, але і дапамагае загадзя рыхтавацца да непазбежнага росту коштаў, што дазволіць табе абараніць свой капітал і захаваць якась жыцця ў будучыні. Правіла для ашчаджання. Калі у цябе ёсць хаця бы базавая разумена фінансаў, хутчэй за ўсё, ты ўжо ведаеш, што пакідаць грошы дома не найлепшая стратэгія. Замест гэтага многія аддаюць перавагу захоўваць грошы на банкаўскім рахунку, дзе яны могуць прыносіць працэнтную стаўку прыблізна ад 0,7 до 1% ў месяц. Але ці задаваўся Лася, ты калі-небудзь пытаннем, колькі часу спатрэбіцца, каб гэтыя грошы значна выраслі? Вось тут і прыходзіць на дапамогу правіла 72. З дапамогай гэтага простага інструмента ты можаш хутка разлічыць, колькі часу спатрэбіцца, каб твой капітал падвоіўся, зыходзячы з штомесячных прыбыткаў на тваім рахунку. Дастаткова падзяліць 72 на штомесячную норму дахаднасці. Напрыклад, калі стаўка дахаднасці на тваім ашчадным рахунку складае 1% у месяц, то, падзяліўшы 72 на 1, ты даведаешся, што спатрэбіцца прыкладна 72 месяцы або 6 гадоў, каб твой першапачатковы баланс падвоіўся. Гэта правіла палягчае разуменне росту тваіх грошай, нават у больш кансерватыўных інвестыцыях, такіх як ашчаджэнні, і дапамагае атрымаць больш дакладнае уяўленне пра тое, колькі часу спатрэбіцца для памнажэння тваіх сродкаў, што дазваляе прымаць больш абдуманыя і інфармаваныя рашэнні наконт будучыні тваіх фінансаў.